Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Рамонт ідзе па плане. У Гомелі аднаўляюць дом на Косарава. Дзеля добрага ўраджаю у Веткаўскім раёне правялі унікальны абрад — карагод сена. Цяпло, дажджы і навальніцы. Надвор'е на гэтым тыдні будзе па-вясновым няўстойлівым. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У Гомелі аднаўляюць дом, які ў снежні 2025 пацярпеў ад выбуху газу. Без даху над галавой часова засталіся жыхары трэцяга пад'езда. Адны з-за разбурэнняў, іншыя дзеля бяспекі. Падчас здарэння абрынуліся перакрыцці паміж шостым і восьмым паверхамі. Пасля экспертызы аварыйны ўчастак вырашылі амаль цалкам дэмантаваць з 10 па пяты паверх. Пры гэтым падмурак і ніжнія канструкцыі захавалі апорную здольнасць. Таму пашкоджаную частку можна зноў адбудаваць. Самое сложное – это именно состыковать вновь изготавливаемые конструкции с существующими, оценить состояние существующих конструкций, выполнить усиление так, чтобы оно минимально затронуло качество квартир потребительских. То есть усиливаемые конструкции, они меняются в размерах, появляются некие металлоконструкции, которые необходимо зашивать. Это решение не стандартное, не банальное. Сложно сказать, первый ли это опыт, я думаю, нет, но это сложная и ответственная задача. Праект прайшоў дзяржаўную экспертызу і атрымаў станоўчае заключэнне. Зараз вядзецца мантаж сёмага паверха. Сценавыя панелі вырабіў Гомельскі дамабудаўнічы камбінат. За аснову ўзялі архіўныя чарцяжы. Па сутнасці, гэта дакладная копія ранейшых канструкцый, але з улікам сучасных патрабаванняў. Новыя панелі прайшлі выпрабаванні на трываласць, цеплаправоднасць і ўстойлівасць да агню. Дом адновяць у ранейшым выглядзе. Ён зноў будзе дзесяціпавярховы. Все, что касается планировок, они останутся прежними. Мы частично заменили только изделия, а квартиры будут прежними. Чуть сложнее, чем монтаж обычного дома. Но больших сложностей пока не возникает. Мы планируем в апреле, в начале мая закончить монтаж железобетона. Дальше будут выполняться работы по устройству инженерной системы, водопровод, канализация, газ, ну и ремонт всех квартир. Жыхароў пацярпелага пад'езда часова адсялілі. Ім прапанавалі некалькі варыянтаў: арэнда, кампенсацыя або вяртанне ў свае адноўленыя кватэры. Асноўная частка выбрала менавіта трэці. Ад кібербяспекі да алімпіяды па праграмаванні, у Гомелі стартаваў IT-тыдзень. На 4 дні абласны цэнтр — сталіца лічбавых мерапрыемстваў Беларусі. У праграме семінары, трэнінгі і майстар-класы. Аб развіцці інфармацыйных тэхналогій і падтрымцы маладых талентаў далей у сюжэце. Студэнт трэцяга курса тэхнічнага універсітэта Ілья Пенчук у будучым плануе працаваць у IT. Малады чалавек валодае трыма мовамі праграміравання і зараз выбірае кампанію для будучай практыкі. Сустрэча з патэнцыяльнымі наймальнікамі — яшчэ адзін крок да мэты. Здорово, когда какие-то предприятия или компании приходят с агитацией вот своей работы и зовут к себе, потому что многие студенты, они не знают, куда им податься, а здесь как бы наглядный пример. Ребята молодцы, они делают классные вещи. Вот их вот этот проект, где они запустили БелАЗ без управления человека, впечатляющее, да, согласен. И я уверен, многие захотят к ним попасть. Будучых айцішнікаў выпускае факультэт аўтаматызаваных і інфармацыйных сістэм ГДТУ. Для практыкі тут сумесна з наймальнікамі адкрыты спецыялізаваныя лабараторыі. Студэнты паглыблена вывучаюць англійскую мову. Вынік падрыхтоўкі — каля 25% выпускнікоў штогод папаўняюць штат буйных айці-кампаній. Подготовке практикоориентированных специалистов сейчас уделяется наибольшее значение на факультете, на выпускающих кафедрах факультета, чтобы могли обучаться наши студенты именно в условиях действующего производства в тех же IT-компаниях. У нас пять лабораторий с IT-компаниями и, соответственно, три филиала кафедр мы имеем. Новыя тэхналогіі, навыкі для старту кар'еры і стажыроўка. Гэтыя тэмы абмеркавалі на базе тэхнічнага універсітэта з удзелам прадстаўнікоў айці-кампаніі. Мерапрыемства адкрыла лічбавы тыдзень у Гомелі. Адна з задач маштабнага форуму — падтрымка таленавітай моладзі. Мы очень заинтересованы в наборе именно молодых перспективных специалистов. Почему? Потому что молодые специалисты, они являются драйвером развития технологий в нашей стране, и, соответственно, именно с ними технологии рождают замечательные, классные продукты, которые мы можем внедрять не только на рынке B2B, но и, конечно же, на рынке B2G. Это наши большие производства, промышленные гиганты. На заўтра запланаваны рэгіянальны семінар Digital Day Гомель і круглы стол па пытаннях цыфравізацыі аховы здароўя. Завершаць лічбавы тыдзень рэспубліканская алімпіяда па інфармацыйных тэхналогіях і турнір па праграміраванні для школьнікаў. Алеся Федарцова, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». За першыя 3 месяцы 2026 года ў Беларусі зарэгістравана больш як 2500 кібермахлярстваў. У Гомельскай вобласці больш за 330. Злачынныя схемы ўжо добра вядомыя. Зламыснікі тэлефануюць патэнцыяльным ахвярам пад выглядам прадстаўнікоў праваахоўных органаў, банкаў або іншых арганізацый. Найбольш распаўсюджаныя схемы: вішынг, фіктыўны продаж тавараў у інтэрнэце, і трэйдынг, падман, звязаны з укладаннем сродкаў у крыптавалюту. Пры гэтым спосабы завалодання грашыма удасканальваюцца. Сёння ахвяру ўсё часцей схіляюць да самастойнага пераводу зберажэнняў на банкаўскія рахункі зламыснікаў. Яны іграюць на эмоцыях, бесклапотнасці пацярпелых, жаданні хуткага заробку або набыцці тавараў па нізкіх цэнах. Праваахоўнікі раюць не губляць пільнасці. Праца без досведу. Рэспубліканскі кірмаш вакансій для моладзі пройдзе на гэтым тыдні ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. Мерапрыемства ўключае ў сябе два асноўныя напрамкі: садзейнічанне ў працаўладкаванні моладзі ў свабодны ад вучобы час і дапамога выпускнікам навучальных устаноў. У Гомелі кірмашы вакансій пройдуць 14 красавіка ў ГДУ імя Скарыны, 15 красавіка ў Палацы культуры «Гомсельмаш», 16 красавіка ў Палацы культуры «Белецкі», а 17 красавіка ў ГДТУ імя Сухога. Больш падрабязную інфармацыю можна знайсці на сайце Мінпрацы. У Гомелі на Радаўніцу пусцяць дадатковыя аўтобусы. З 14 па 17 красавіка будуць курсіраваць гарадскія маршруты да могілак «Рандоўскія» і «Асаўцы» і прыгарадныя маршруты «Крышталь», «Могілкі паўднёвыя», праспект Рэчыцкі, «Стукачоўскія». З 18 па 20 красавіка колькасць аўтобусаў гэтых маршрутаў будзе павялічана. А сёння ў Гомелі выйшаў на лінію новы аўтобус нумар 49. Маршрут мікрараён Клёнкаўскі, Злін праз вуліцу Мікалая Зебніцкага, уведзены ў якасці эксперыменту тэрмінам на адзін месяц. Аўтобусы будуць курсіраваць па будніх днях. Адначасова з гэтым адменяць частку рэйсаў маршруту нумар 5 мікрараён Клёнкаўскі, Злін. Актуальны расклад руху на сайце Гомель Аблпасажыртранса і ў мабільным дадатку «Транспарт Бай». У аграгарадку Старое Сяло Веткаўскага раёна сёння правялі старажытныя абрады: карагод сена і хрэн. Выконваюцца яны толькі тут і ў Беларусі аналагаў не маюць. У што вераць вяскоўцы і як захоўваюць традыцыі, даведалася Ганна Кустачова. Брат мой, голову долой, ой ли, ой, ой. Абрад урадлівасці і добрага ўраджаю карагод сена ў Старым Сяле заўсёды праводзіцца на другі дзень Вялікадня. Галоўныя атрыбуты свята: вілы, рыдлёўкі і граблі. Удзельнікі нясуць прылады па вуліцах вёскі і выконваюць песні, якія каранямі сыходзяць у далёкае мінулае. Нашим обрядом хоровод сена мы призываем хороший урожай для того, чтобы была накормлена скотина, чтобы было на столе, как говорится, и чарка, и шкварка. Мы желаем всем здоровья крепкого и чтобы все было добро. И обязательно нужно верить в этот обряд. Я думаю, что если верить, то все обязательно сбудется. Для ўдзелу ў карагодзе сена прыехалі фальклорныя калектывы з веткаўскіх Свяцілавічаў і Стаўбуна, дзе таксама вывучаюць і выконваюць народныя абрады. Дарэчы, ў Стаўбуне таксама ёсць абрад, які запрашае добры ўраджай. Штогадовае свята пахавання стралы сёлета пройдзе 21 мая. Ну, чувствуем себя участниками этого обряда. И чтобы все было хорошо, чтобы было хорошее сено. У нас же есть еще скот, его же надо кормить, чтобы травка хорошая росла, густая. А потом мы поем песни. А если хлеб и песня есть, как говорят, то жыццё не згасне. Адразу пасля карагода сена выконваецца яшчэ адзін унікальны абрад – хрэн. У цэнтры ставяць вядро з зямлёй і вырошчваюць хрэн. Самы натуральны, толькі яшчэ малады, зялёны. Яго задача – прыцягнуць на стол ежу, якую можна ўжываць з вострымі прыправамі. У першую чаргу мяса і сала. Ты мой хрен, садовой, яровой, аль не я ж цябе садила. Свята карагод сена заканчваецца песнямі з верай і надзеяй на добры ўраджай і дабрабыт сялянскай сям'і. Ганна Кустачова, Аляксандр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». «Мой сябра баян». Конкурс пад такой назвай праходзіць у Гомелі. Пляцоўка для творчага спаборніцтва – Дзяржаўны каледж мастацтваў імя Сакалоўскага. Конкурс, які вядзе адлік з 2000 года, упершыню пройдзе ў два туры. Майстэрства валодання інструментам пакажуць больш як 140 удзельнікаў у розных узроставых групах. Самым малодшым 9, старэйшым 18. На адной сцэне з беларускімі музыкантамі выступаюць таленты з Расіі. Здесь хорошая конкуренция, но я буду до конца стараться показать все, к чему я долго, интенсивно готовился, и вынести на сцену все, что сделал по максимальному, возможно, все, что возможно, постараюсь показать. Среди всей Гомельской области это единственное такое большое мероприятие, и оно, несмотря на то, что поменялся формат проведения, мы ушли из международного, мы стали региональный, мы не потеряли как бы значимость проведения, потому что мы привлекаем очень много зарубежного жюри. Для детей, которые стремятся развиваться, это большая ответственность выступать перед таким жюри, потому что в жюри присутствует не только Россия, Китай, но еще присутствует Академия музыки, куда стремятся наши маленькие дети. Цырымонія адкрыцця задала тон. Дынамічныя матывы змяняліся меладычнымі. Аркестр граў засяроджана і натхнёна. Выступленне выклікала моцнае ўражанне. 16 красавіка адбудзецца падвядзенне вынікаў конкурсу і ўручэнне ўзнагарод пераможцам. На гэтым тыдні нарэшце прыйдзе пацяпленне. Колькасць ападкаў зменшыцца, аднак і цалкам сухога надвор'я не будзе. Сіноптыкі папярэджваюць аб магчымых першых веснавых навальніцах. Па інфармацыі аблгідраметцэнтра, ў бліжэйшыя суткі ў рэгіёне будзе малавоблачнае надвор'е без ападкаў. У начны і ранішні час месцамі магчымы слабы туман. Тэмпература паветра ўначы складзе ад -3 да +2 градусаў. Днём пацяплее да +13, +18. У сераду месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы. У асобных раёнах магчымы навальніцы. Начных замаразкаў больш не чакаецца. Тэмпература ўначы складзе да +6 градусаў, днём да 17. Аналагічны характар надвор'я захаваецца да канца тыдня. Тэмпература паветра будзе на некалькі градусаў вышэйшай за кліматычную норму. Па начах і раніцах захаваецца туман, днём дажджы, навальніцы і парывісты вецер. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает «Де-факто», в студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Органами финансовых расследований установлены систематические факты ненадлежащего исполнения служебных обязанностей руководителем трех хозяйств в Гомельском, Жлобинском и Петриковском районах. Несоблюдение правил содержания крупного рогатого скота и его кормления, нарушение при вакцинации, непроведение мероприятий по профилактике заболеваний привели к гибели за прошлый этот год более 800 голов крупного рогатого скота. Сельхозорганизациям причинен ущерб на сумму свыше 920 тысяч рублей. В отношении трех руководителей хозяйства возбуждены уголовные дела. Ведется предварительное расследование. Прокуратура Гомельской области выявила нарушения в эксплуатации канализации и очистных сооружений в 15 районах региона. В ходе мониторинга установлено 94 факта отсутствия крышек люков канализации и ограждений. Более 25 фактов, когда вокруг объекта водоотведения произошел существенный обвал грунта. Эти обстоятельства создавали реальную угрозу для жизни и здоровья граждан. По всем выявленным нарушениям руководителям 15 организаций жилищно-коммунального хозяйства и 11 предприятий агропромышленного комплекса внесены акты надзора. Устранение нарушений взято на контроль. В Гомеле при пожаре погибла пенсионерка. Возгорание жилого дома зарегистрировано по второму переулку Володарского. Прибывшие спасатели при проведении разведки в горящем коридоре обнаружили погибшую хозяйку дома, пенсионерку. В результате повреждено имущество в веранде и коридоре, закопчены стены и потолок в доме. По одной из версий, непотушенная свеча могла стать причиной пожара. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем и не оставляйте его без присмотра. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае задымления подаст громкий звуковой сигнал, тем самым предупредит вас об опасности. Работники МЧС спасли пенсионера на пожаре в Брагинском районе. Жилой дом горел в деревне Шкураты. Мужчина с отравлением продуктами горения госпитализирован. Причина пожара устанавливается. Рассматриваемая версия – неосторожное обращение с огнем при курении. Из-за нарушения противопожарных требований при проведении огневых работ загорелся гараж и хозяйственная постройка. Пожар зарегистрирован в Петрикове по улице 3 Авангардной. Уничтожена хозяйственная постройка, кровля гаража и легковой автомобиль. Повреждены стены и имущество в строении. В Октябрьском районе произошло столкновение двух автомобилей, есть пострадавшие. На 122-м километре автодороги Осиповичи-Глуск-Казаричи водитель УАЗа при повороте налево не предоставил преимущества и столкнулся с Ситроеном. Оба водителя получили телесное повреждение и были госпитализированы. Сотрудники госавтоинспекции пришли на помощь мазырянке. Женщине стало плохо в салоне автомобиля. Потребовалась немедленная медицинская помощь. Под звуки сирен и свет маячков автомобиль был оперативно сопровожден экипажем ГАИ к приемному отделению учреждения здравоохранения, где уже ждали врачи. Необходимая медицинская помощь оказана своевременно. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Жлобинский «Металлург» узнал своего соперника в финальной серии Кубка Президента. За трофей «Волки» поспорят с хоккеистами смоленского «Славутича». Противостояние начнется 14 апреля. Первые два матча «Металлург» сыграет на выезде, после чего серия переедет в Жлобин. Напомню, кубок возьмет команда, одержавшая 4 победы. Футбольный клуб «Гомель» оформил первую победу в новом сезоне. На выезде подопечные Андрея Горовцова переиграли «Нафтан». Тимофей Симоненко оформил в матче дубль, по разу отличившись в каждом из таймов. Итог 2-0. Данная виктория позволила «Гомелю» подняться на 8-ю строчку в турнирной таблице. Мозырская «Славия», игравшая в минувшем туре дома, поделила очки в поединке с «Арсеналом». Хозяева первыми вышли вперед усилиями Евгения Шевченко. Стоит отметить, что до этого Терентий Луцевич не реализовал пенальти. Гости спустя время отыгрались и удержали ничейный счет. Гомельская «Энергия» сократила отставание в полуфинальной серии чемпионата Беларуси. Третий матч с «Шахтером» прошел в Солигорске. Хозяева вели в две партии, однако подопечные Романа Оплевича переломили игру и одержали волевую победу. Четвертый поединок состоится в Гомеле 15 апреля. Начало в 18:00. Гомельчанка Виолетта Гуреева стала бронзовым призером этапа Кубка мира по пятиборью. Соревнования прошли в столице Египта Каире. В женском финале выступили 18 девушек, в том числе 3 белорусски. В Гомеле завершился пятый тур детско-юношеской баскетбольной лиги среди команд юношей 2012-2013 годов рождения. Команда «Сдюшор» областного клуба по игровым видам спорта одержала 4 победы из 4 возможных. Лучшим игроком признан Денис Татарников. Ярослав Терещенко и Вера Проскушкина одержали победу на международных соревнованиях по бальным танцам в Великобритании. Юные гомельчане стали первыми в европейской программе в категории до 10 лет. Также ребята завоевали 2 бронзы в категории до 12 лет по европейской программе и 4-е место по латиноамериканской. Пара сражалась с сильнейшими танцорами со всего мира, включая Китай, США, Канаду. В Беларуси дуэт является многократным победителем различных первенств.